Вітаю усіх. Добрай раніцы. Зараз у нас будзе нешта накшталт 45 хвілін на тое, каб пабудаваць размову паміж прадстаўнікамі розных сектараў. У нас будуць прадстаўнікі грамадскіх арганізацый, напрыклад, вось Алёна Мельченко у нас. А у нас будуць прадстаўнікі бізнеса. Вось, напрыклад, Павел Матусевич і Михаил Новоселов. У нас будуць прадстаўнікі адукацыі. Миколай Иванович, можна вас запрасіць. І у нас будзе яшчэ уступныя словы нашага ганаровага госця Роса Магіла у нашай дыскусіі. І ведаеце, мы ўсе тут гаварылі, што тыя фактары, якія ў нас у версе спіса, гэта не пра грошы, гэта, напрыклад, калектыўная настаўніцкая эфектыўнасць. Гэта, напрыклад, пастаноўка мэтаў, актыўная ацэнка, узаемадзеянне. Але ж у той жа час мы у школьным асяроддзі заўсёды гаворым пра нешта матэрыяльнае, пра інфраструктуру школы, пра падручнікі, пра заробак настаўнікаў. І гэта безумоўна важна. Але здаецца, што гэта не самае важнае. І адна з мэтаў гэта пагаварыць не тое пра грошы. І мы ставім пытанне, што, здаецца, нам не хапае даверу. І нам не хапае размоваў пра нейкія зместы, пра тое, што важна. І здаецца, што сёння ў восеньскую суботу больш за 200 настаўнікаў сабраліся тут не з-за грошаў, не з-за таго, што вам за гэта нешта будзе матэрыяльнае. А ў той жа час у адукацыі вельмі мала нагоду гаварыць пра нешта больш змястоўнае. І таму зараз можам разглядаць EdCamp як некую атмасферу давера, у якой прадстаўнікі розных сфераў могуць высказаць пра тое, што падаецца важным. І здаецца, калі мы пагаварым пра гэта, то будзе больш шансаў стварыць нейкую інфраструктуру ўзаемадзеяння. І спачатку для пачатку я бы задала гэта пытанне нашаму госцю Росу. І, Рос, як вы лічыце, якія тэмы ў Великабрытаніі, апрача грошай, найбольш гарачыя, найбольш важныя? Good morning, everybody. For me, the key thing for teachers worldwide, not just in the United Kingdom, is the capacity to share. I don't think I would be the teacher I am today without the teachers who have been around me to help solve complicated problems. Добрый день, уважаемые коллеги. Для меня это прежде всего это сотрудничество и возможность поделиться знаниями, потому что сегодня я не был бы тем учителем, которым стал без сотрудничества тех педагогов, которые вокруг меня. We also have we have lots of EdCamp models in the UK. Some of them are now 500 or 600 people in capacity. And we've almost gone full circle now where they're going back to being very, very small groups of people in restaurants and bars, 15, 20 people just talking about very specific problems that help individuals with their own interests. Сейчас в Великобритании очень большое количество EdCamp'ов. Они стали настолько большими, что в них входит от 500 до 600 человек. Поэтому мы стараемся сделать их сейчас меньше, чтобы там было 15-20 человек, для того, чтобы обозначить и обсудить какие-то ключевые особенности, ключевые моменты. Two key problems we face in England. One, there's insufficient funding. So currently in the United Kingdom, we have 4 million children living in poverty. And many schools are starting to struggle financially. Some schools now just work 4.5 days a week instead of 5. На данный момент в Великобритании возникла следующая проблема. Первое – это проблема с бедностью и недостаточным финансированием. Около 4 миллионов детей не имеют возможности получать хорошее образование.
Вторая проблема – это финансирование школ. На данный момент школы столкнулись с тем, что в связи с недостаточным финансированием они вынуждены работать не 5, а 4,5 дня в неделю. I guess my final point would be there's lots of movement in the United Kingdom, specifically England, where parents have more choice and children are entitled to, or parents are entitled to have their child go to a good school. So in England specifically, we now are creating a system today which is more rewarding schools for competing in performance tables rather than rewarding schools for sharing best practice. В настоящий момент еще одним ключевым моментом, о котором бы мне хотелось сказать, это то, что мы работаем над изменением системы образования, чтобы у детей была возможность учиться не только в школах, которые занимаются вознаграждением. Вот, то есть, So it's kind of like PISA rankings, so schools are being compared rather than collaborate. И сейчас в соответствии с ПИЗа идет следующая градация. Вместо того, чтобы развиваться по горизонтали, они развиваются по вертикали, и их ранжируют в зависимости от результатов ПИЗа. I believe every school is good. I believe every school wants to be better. Я верю в то, что каждая школа хороша, но при этом каждая школа хочет быть лучше. Дякую вялікі. Добре, гэта тое, як выглядае сітуацыя ў Великабрытаніі. Зараз мы вернемся да таго, што, магчыма, нам бліжэй. Я маю гонар даць слова прадстаўнікам бізнес-супольнасці і грамадскіх супольнасцей. Мы пачнем, пэўна, з Алены. Яна прадстаўляе фонд «Новая школа». І сэнс у тым, што гэты фонд, які ладзіць праект «Настаўнік для будучыні». І я задала Алене пытанне, як вам лічыцца, вось вас падтрымлівае бізнес-супольнасць, і якія каштоўнасці важны, і што, акрамя грошай, цікавіць вашу арганізацыю і тых, з кім вы працуеце. Дякую. Спасибо. Очень рада всех видеть. И, может быть, пару слов скажу про фонд и про программу, потому что, может быть, не все знают. Фонд «Новая школа» учрежден БПС Сбербанком для того, чтобы оперировать программой программой «Учитель для Беларуси». «Учитель для Беларуси», поднимите руки, кто знает, слышал. У нас есть участники проекта в зале, очень рада, что многие знают. У нас также сегодня есть гость Иван из России, он участник проекта «Учитель для России». Можно подойти, будет к нему пообщаться. Иван — это тот человек, который уже проделал путь участника. 2 года он работал в небольшой школе в регионе российском, и сейчас вернулся, стал выпускником программы, тоже помогает развивать. В нашем случае, мне кажется, важным как раз-таки вот этот кейс, который подсвечивает именно разного рода сотрудничество. В каких оно идет направлениях? Во-первых, смотрите, фонд — это благотворительный, в общем-то, независимый фонд, местный образовательный фонд. Учредил его БПС Сбербанк. Вот одна уже ветка сотрудничества. То есть бизнес учреждает фонд, не просто раздает там деньги отдельным школам или поддерживает отдельные какие-то образовательные мероприятия или инициативы, а консолидирует свои средства, которые есть на корпоративную социальную ответственность, для того, чтобы делать одну большую программу, которая способна дальше развиваться, и не просто делать это самим, но давать возможность другим компаниям, сообществам, людям жертвовать деньги в этот фонд для того, чтобы дальше он развивался, для того, чтобы мы могли брать больше участников в программу, для того, чтобы у нас было больше школ-партнеров, которым мы оказываем поддержку. Возможно, для того, чтобы, опять же, как это происходит в России, сейчас в России не только эта программа, но есть много других, фонд тоже делает много других программ. Например, выпускники «Учителя для России» могут получать гранты уже на свои образовательные проекты. То есть в этом смысле программа «Учитель для Беларуси», для России выступает такого рода инкубатором образовательных проектов, которые дальше могут реализовываться в школах. И в этом тоже сотрудничество, мне кажется, может быть еще новые его вектора.
Далее. У банка подписано соглашение по поводу этой программы с Министерством образования, и это тоже еще один вектор сотрудничества. Многие, когда слышат, что подписали соглашение с Министерством образования, это, наверное, так сложно, министерство тяжело идет на диалог, я бы так об этом не говорила. Да, надо было ходить, разговаривать, убеждать, заниматься бюрократическими моментами, но это все возможно. В министерстве тоже люди, они открыты, они готовы разговаривать, и с ними можно находить общий язык. И в конце концов все мы заинтересованы в одной большой цели – это то, как сделать образование в Беларуси качественной, то, как раскрывать потенциал каждого ребенка, независимо от того, он учится в хорошей престижной гимназии в Минске или он учится в школе в Негорелом или в Повіті, или в Поплавах. Это одни из мест, где у нас партнерские школы. Каштоўнасці вашага праекта гэта супрацоўніцтва як нейкая агульная тэма, роўнасць і магчымасць атрымаць роўную адукацыю ў розных кутках нашай краіны. Дзякуй. Да, спасибо. У нас есть таксама Павел Матусевич. Ён созаснавальнік інтэрнэт-пляцоўкі 21 стагоддзя, 21 век. І, пэўна, у бізнеса таксама ёсць нейкае бачанне, як можа будавацца гэта супрацоўніцтва. Пра што вам было бы цікава ўзаемадзейнічаць і гаварыць са школамі? Доброе утро. На самом деле, у бизнеса нет никакого такого вот отдельного, знаете, там запроса, что нужно от образования. Ну, например, там я сейчас говорю, конечно, на примере своего бизнеса. 21 веку не нужны какие-то там особенные айтишники или особенные менеджеры по продажам или особенные там сотрудники службы доставки. Нет, нам просто вот бизнес — это такой же элемент общества, там как медицина, наука, строительство, образование. И, соответственно, у нас поэтому и позиция прежде всего гражданская. Мы просто хотим развивать то общество, в котором живем. Нам самим в нем жить и жить в этом обществе нашим детям. И поэтому я вот из бизнеса скорее смотрю на способ организации, скажем так, самой работы, да, на методологию, как бы вот сегодня об этом немножко во вступительном слове говорили. В бизнесе я привык решать, как бы, действовать по определенной цепочке. Вот первым элементом цепочки является определение какой-то проблемы. Смысла, или проблемы, или того и другого. И, соответственно, тогда, когда вот все начинается с этой цепочки, начинается тогда поиск конкретных способов решения этой проблемы, например. Да? И вот если мы сегодня говорим о, наверное, той проблеме, которую я вижу вот просто как член общества, это действительно там местами низкая вовлеченность людей вообще в собственную жизнь. Им не очень интересно вообще вот то, что с ними происходит. Почему-то так случается, что вот в 5 лет, да, обычно дети во всем заинтересованы. В 10 уже соу-соу, где-то как бы, что-то происходит в процессе, что убивает в них вот эту заинтересованность в собственной жизни, в самом себе. И, если очень грубо сформулировать эту проблему, да, я бы ее сформулировал там как вовлеченность в собственную жизнь. И, соответственно, решать эту проблему, естественно, надо как бы, и в семье, и учитывая, что ребенок большой кусок времени своего проводит в школе, и оно связано вот с образованием в разных его проявлениях, конечно, в этом велика роль учителя. Как решать эту проблему вовлеченности? Например, я знаю только 2 способа. Может, их больше существует. Я в этом отношении как бы не получал спецобразование, это так, из жизни. Как бы. Это понимание смысла и вообще вот навык хотеть. Там амбициозность еще его можно назвать и так далее. Вот тебе должно что-то хотеться, и ты должен понять, зачем. И, наверное, вот первичная роль каждого взрослого, наверное, да, стараться вот эти вот вещи, помогать, осознавать, может быть, где-то подкладывать, как бы, быть проводником человека в поиске ответов на эти вопросы. Для начала он их себе должен задавать.
И то, что, например, я, к сожалению, часто видел в школе, даже еще когда сам учился, я в 2000-м оканчивал, я видел, что действительно часто учитель не понимает сам ответа на вопрос, зачем мы там с ним в школе. И точно мы не по Лимане с ним одинаково. Опять-таки, что мне важно, например, там в бизнесе, в компании? Мне важно, чтобы все в компании одинаково понимали, какая у компании цель. Дальше маленькие цели у всех там уже декомпозируются вниз в свои. Но центральная должна быть известна и понятна всем, и всем должна быть понятна связь своих целей с вот этой вот центральной. Так такая же система должна быть в школе с учеником, на мой взгляд. Тогда вы будете чувствовать, что вы в одной лодке плывете с ним. Самое главное, ладно, ученик будет чувствовать. Он тогда будет доверять, ему будет атмосфера прозрачности, понятности, вообще, что происходит, и тогда будут совершенно другие результаты, потому что это вовлеченность даст. И, соответственно, как решать эту проблему? Например, мы должны человеку формировать пространство для его, наверное, осознанного выбора какого-то. В моей системе координат, соответственно, я считаю, что полезно, например, тому же бизнесу приходить действительно в школы и просто рассказывать о своем каком-то там жизненном опыте, примерах своего бизнеса, предпринимательства там и так далее. Знаете, практический пример одной функции жизни. Интересно приглашать, на мой взгляд, каких-то там успешных докторов, тех же самых, чтобы люди видели, что потом они могут делать с тем, что они получают в школе. И вообще, в принципе, я отношусь еще к тому, что сегодня должно представлять из себя образование следующим образом. Это знаете, это не знание, прежде всего. Знания очень сейчас быстро обновляются, меняются там и так далее. Это скорее навык учиться. И для того, чтобы формировался этот навык учиться, опять-таки, надо, наверное, и объяснять это. Конечно, в 9 лет или в 7 лет еще бесполезно ему объяснять, что такое навык учиться. Но, скорее всего, в 12-14 он уже способен это немножко понимать. Дякую. У нас, пробачте, у нас не тое, каб шмат часу для кожнага спікера. Тады, калі падагульніць тое, што сказаў Павел, да? То бок бізнесу, здаецца, важна асэнсаванасць. То бок і бізнес гатовы інвеставаць свае сілы ў тое, каб вучні, тое, каб настаўнікі больш думалі аб тым, навошта гэта патрэбна, якія ёсць мэты і як стварыць атмасферу давера. І бізнес сказаў, што прадстаўнікі нават гатовы ісці ў школы. Мне падаецца, гэта даволі важна. У нас яшчэ ёсць два прадстаўнікі бізнеса. У нас ёсць Михаил. Ён выкладае ў БДУ на факультэце бізнеса, і таксама ён працуе ў банку. І, Михаил, якое ваше стаўленне да таго, во што цікава інвеставаць энергію і сілы? Дякую. Я вельмі рады вітаць вас. Даруйте на русском далей. Приветствовать учителей. Я всего лишь преподаватель. Я работаю в институтах уже с тем, что получилось у вас. И неважно, в БГУИРе, это в Институте бизнеса БГУ или в Академии управления, в основном это финансовый менеджмент, фундаментальный технический анализ, технологии обработки финансовой информации. Любая первая пара у меня начинается с контрольной работы. Я пугаю студентов от 2 до 4 курса. Доставайте листки, фамилия, имя, контрольная работа номер 1, переверните, контрольная работа номер 2. И у вас будет 5 минут, чтобы ее выполнить. Значит, контрольная работа номер 1. Напишите список хотя бы из 5 книг, которые вам запомнились, понравились. Контрольная работа номер 2. Напишите хотя бы 5 новостей, лучше за последнюю неделю, а как получится, которые вас впечатлили. Последний этот эксперимент проводил буквально вчера, 2 курс. Ну, что сказать, контрольная работа номер 2 очень часто описывается фразой «не интересуюсь новостями», «не слежу за новостями». Там могут быть что-то из светской хроники, там бывает хорошая актуальная информация,
которое очень хорошо тоже характеризует этих детей, но очень часто там вода или ничего. С книгами отдельная история, там много антиутопий, там много романтической литературы, там до сих пор встречается «Чайка» Джонатан Ливингстон и так далее. Но вывод, который я делаю, даже в БГУИРе, там, где в названии вуза присутствует слово «информация», студенты не умеют работать с информацией, студенты не умеют критически воспринимать, не хотят это делать. У них есть определенная суперспособность, они хорошо отличают сигнал от шума, правду от неправды, но они не пользуются информацией, они пользуются мнениями, и они не создают собственные. Если они чувствуют, что мнение им перестает нравиться, они найдут другое подходящее, и оно будет примерно правильным. Но очень немногие сейчас создают мнение. Вот это, наверное, самое важное, что хотел бы я вам сказать со своей точки зрения. То бок запыт ад вышэйшых навучальных Критическое мышление. Критичное Есть мышление. еще один маленький момент, есть провокационный, который я тоже всем группам в течение последних 7 лет задаю. Как вы относитесь к политике? И всегда опускают глаза, отводят, морщатся. Самое мягкое, что звучит неинтересно. Звучат более резкие слова. А политика – это всего лишь про наличие обратной связи, двухсторонней связи. Мне кажется, тоже это очень важный момент и тонкий момент. Я Дякую. готов потом об этом пообщаться немножко тоже. Большое вам спасибо и То бок удачи. зноў мы чуем гэту гісторыю пра асэнсаванасць і таксама пра крытычнае мысленне. І зараз у нас яшчэ адзін прадстаўнік бізнесу, гэта Ксенія Кручыніна, і яна, калі мне ўсё добра вядома, працуе дырэктарам дэпартамента па чалавечых рэсурсах, Human Resources, у даволі вялікім Хаксус-фондзе. І, Ксенія, вы працуеце з даволі, так сказать, вялікімі прафесіяналамі. То бок тыя людзі, з якімі вы працуеце, гэта высокакласныя спецыялісты. Як вам падаецца, ці сфарміраваная іх такая пазіцыя, што мне трэба нешта аддаваць у якасці сацыяльнай місіі? Пра што гэтым людзям цікава казаць? Пра што Я ўзаемадзейнічаць? долго думала, да, про что рассказывать. Во-первых, извините за опоздание. Во-вторых, большое человеческое спасибо вам за ваш труд. Я считаю, что это восхитительно, то, что вы делаете. Я, наверное, добавлю немножко перчинки. Я не совсем поняла моих предыдущих коллег, почему они обращались к вам с их постулатами, когда все то, что они перечислили, должны делать родители, а не вы. Начнем с этого, да? Спасибо. И не буду философствовать, расскажу вам историю. 3 года назад ко мне пришел мальчик на интервью. Ему был 21, наверное, 22. У него все лицо было в татуировках. Все лицо. Ну, то есть там прям на лбу, вот тут. В общем, так, не аккуратненькая бабочка где-то из-под манишки воротника, а прям вот на лице. 21 год, он претендовал на зарплату $3000. Он стоил этих денег, мы даже ему больше дали. Значит, в 18 лет он открыл YouTube, выучил, что такое user acquisition. Вы потом погуглите, что это такое. Взял у мамы денег, много взял у мамы денег, не знаю, где мама нашла, взял у мамы $1000. За 2 недели их отбил, отдал маме долг, и вторую $1000, которую он в 18-19 лет заработал, он пустил в бизнес. То есть когда он ко мне пришел, это бизнес по управлению деньгами. 21 год, средний бюджет денег, которыми он управлял, был приблизительно $20-30 тысяч в месяц. Это деньги, которые бизнес отдавал ему, чтобы он принес там 60, 70, 80 тысяч. Ему был 21 год, у него уже было 3-4 года опыта работы. И в этой ситуации сложно говорить, что мы должны давать детям. Я не понимаю, что мы им должны давать. Наверное, надо двигаться от того, что они хотят. Как узнать, что они хотят? Надо задавать вопросы.
А вопросы мы задавать не умеем. Мы не умеем это делать как страна, как нация. Спасибо Советскому Союзу, где не надо было задавать вопросы, надо было бежать и что-то быстро делать. Да? Смотрим, что у нас происходит. В школе не задавай вопросы, не отсвечивай. В институте не задавай вопросы, ты чё, ботан, мы с тобой быстро разберемся. На первой работе вот тебе калька, по которой тебе надо делать, не задавай много вопросов, потому что, ну, как бы, иди работай, я тебе все объяснил. И в 25-26 лет мы получаем ребенка, который не умеет задавать вопросы. Извините, не ребенка, личность не умеет задавать вопросы. И в 40 мы не умеем задавать вопросы. Это полезный навык. Я все. Дякую. То бок зараз у нас была пазіцыя пра тое, што магчыма не трэба замінаць таму, хто вучыцца быць сабой, і трэба даваць магчымасць задаваць пытанні. І зараз такі адказ ад бацькоў, бо тут было пра тое, што бацькі павінны навучыць усяму дзяцей. І мне падаецца, што паміж бацькамі і настаўнікамі вельмі часта ўзнікае недавер. То бок няма нейкіх пляцовак, каб можна было абмеркаваць, што адным хочацца ад другіх, як размеркаваць нейкія зоны адказнасці, і што, як вам як прадстаўніку бацькоў, падаецца важным? Аб чым вы бы хацелі гаварыць з настаўнікамі? Добрый день. Ну, короткая предыстория. Я представляю инициативу батькоўскую «Детки-кветки». Мы уже 2 гады як вот спрабуем наших детей отдать у наши державные садки для атрымання адукацыі на беларускай мове. І для гэтага мы зрабілі вельмі шмат, мы хадзілі ў міністэрствы, мы пісалі, мы правялі маніторынг усіх дзіцячых садкоў у мінулым годзе, дзе мы тэлефанавалі ў кожнай і распыталі, хто працуе, як ведае беларускую мову, колькі дзетак размаўляе на беларускай мове ў групах. І праблему знайшлі, і праблема ў тым, што бацькі не могуць як бы выбраць эту беларускую мову. Яны прыходзяць, калі ў адміністрацыю раёна, і мне прапануюць выбар мовы. Іх проста размяркоўваюць некую групу, а там аказваецца руская мова аўтаматам як бы навучальная. Яны не могуць трапіць у гэтай групы з беларускай мовай. Ну і вот мы задаліся гэтай мэтай і дамагліся такі. Міністэрства адукацыі ў мінулым годзе накіравала ліст з рэкамендацыяй усім адміністрацыям краіны, з рэкамендацыяй фіксаваць мову навучання пры першым запісу дзіцячыя садкі. Калі толькі дзіця нараджаецца, то бок можна пайсці і выбраць беларускую мову. Ну, у выніку я сваіх 2 дзяцей, зараз 4 і 2 годзікі, аддала ў недзяржаўны садок, таму што якасць як бы адукацыі, якасць увогуле всего, што я ўбачыла ў дзяржаўных, мяне не задаволіла. І шмат хто бацькоў, у нас было каля 80 дзяцей у нашай групе, якіх мы хацелі знайсці, якім групы. Частка пайшла ў наш 314 садок, які самы такі адзін беларускамоўны, які ўсе ведаюць у Мінску. Частка пайшла проста ў групы звычайныя з рускай мовай. Ну і вось тых, хто як бы каму блізка было, хто змог, мы пайшлі вось гэты недзяржаўны садок, дзе мы атрымліваем гэту адукацыю. Глядзіце, зараз гэта сістэма пра свабоду выбара, так? Я вот зараз падважу якраз. І што высветлілася праз год навучання, скажем, у гэтым дзіцячым садку, бок маці, некаторыя і бацькі, якія планавалі, хацелі і яны рабілі шмат для атрымання гэтай беларускай адукацыі, яны сталі казаць: ой, ну нічога, што лагапед па-руску размаўляе. Ну ведь чалавек же хорошы, добры. Хоць гэта зніжэнне як бы такіх патрабаванняў, яно адбылося вот роўненька праз год. Нават да школы не дайшлі. Таму у меня вось я з такой як бы з пытаннем да вас, можа вы знойдзеце, ці ёсць уже нейкія тэхналогіі, як з гэтым змагацца. Мне падаецца, што гэта сфера патрабавання сваіх правоў у нас так шчыльна звязана з пабытовымі нейкімі такімі адносінамі. І калі іх як бы абмежаваць, то бок правы – это правы, а ўсё гэта пабытовае – это асобна. То тады бацькі змаглі бы данесці свае гэтай патрабаванні, ну хаця бы да школы.
каб прыйсці і мець гэту магчымасць і сілы і імпэт адстойваць свае правы. То І бок всё, бацькі это як бы прапануюць- фармуляваць патрабаванні, што мы хочам ад школы. То бок бацькі прапануюць стварыць нейкую магчымасць, каб і школа, і бацькі маглі быць у адной лодцы за Ну, сваёй фактычна, нейкай свабодай выбару. бацькі не маюць гэтых эмацыйных і маральных сіл агучыць свае патрабаванні. То бок вы, мабыць, не ведаеце, можа быць, пра тое, што мы хочам, бо мы не ў стане як бы вось гэта данесці. І мы губляем гэта ўжо ў дзіцячым садку, гэта жаданне. То бок асэнсаванасць патрэбна не толькі настаўніку, не толькі вучням, але і бацькам, здаецца. І вось наконт якасці адукацыі тое самае. Вот гэта зніжэнне па школах вельмі часта гэтыя абмеркаванні ідуць. Напрыклад, настаўнік не адпавядае, узровень настаўніка не адпавядае. Ну як же вы яму скажаце, што не ведае там гэты прадмет? Не, гэта непрыстойна казаць пра гэта, агучваць гэта непрыстойна. Он добры чалавек, хорошы, хай працуе. Што вы патрабуеце ад яго? А ён не ведае, настаўнік матэматыкі не ведае матэматыку. Настаўнік там мовы не ведае мову. А людзі пачынаюць, бацькі пачынаюць абараняць яго, каб ён працягваў працаваць у гэтай школе. Добра, то бок таксама гэта больш грамадзянская пазіцыя пра высокія чаканні. Да, і калі мы вернемся да Джона Хэці, там таксама вось гэтыя высокія чаканні. Так, дзякуй вялікі. І у нас ёсць нейкі адказ ад прадстаўніка адукацыі, ад Мікалая Івановича. З таго, што прагучала, што вам падаецца важным? Што бы вы яшчэ дадалі да важных тэмаў паміж адукацыяй і іншымі сектарамі? Да, дзякуй. Я вот што падумаў, калі слухаў калег по гэтаму прэзідыуму, што ў стасунках паміж людзьмі і ў сістэмах управлення ёсць такія інструменты, як указанні, парады, і яшчэ ёсць такі інструмент, як пытанні. Так вот, для таго, каб быў давер паміж суб'ектамі адукацыйнага працэсу, суб'ектамі грамадства, павінны як мага часцей гучаць пытанні, менш павінна быць указанні. Дарэчы, гэта з управленческай тэхналогіі коучинг. И вот я згадываю 10 вычетов, что в 1909 году у оживленных местах Нью-Йорка стояли бачки с водой, и на ланцугах были примацеваны куб. И в этом мегаполисе каждый человек мог подойти, попить воды. И только у одного человека, который проходил побач, хоть прошли певно миллионы людей за многие годы, возникло питание у одного человека. А ці нельга зрабіць так, каб людзі маглі папіць вады, і пры гэтым зараза не перадавалася ад чалавека к чалавеку. І ён пабудаваў фабрыку, стаў выпускаць папяровыя стаканчыкі, а потым ён гэтыя пластмасавыя стаканчыкі, ён стаў мільярдзерам. Бізнес пачынаецца з пытання, разумення праблемы. У нас пытанні бацькі не задаюць дзецям, акрамя аднаго, што ты сёння атрымаў. У нас указанні дае намеснік дырэктара, который ідзе на урок. Указанні, парады, хаця ён часта не ведае кантэксту, у якім настаўнік працуе. У нас указанні дае дырэктар, указанні дае загадчык аддзела адукацыі. У нас рэпрэсіўнае ўпраўленне, і давер пры такім управленні не можа існаваць. Каб быў давер, трэба ставіць пытанні, каб разбірацца з сітуацыяй. Вось лейтматыў майго выступлення. І яшчэ ёсць адна прапанова. Вот до бизнеса приходят люди наниматься на работу. И вы бачите их недохопы, вось мы гучали, и уровень адукації, і асабістыя якасці, і кампетэнцыі часто не адпавядаюць патрэбам. Ну, гэта вынік недасканалай сістэмы адукацыі. Таму вельмі цікава было тое, што спрабуе зрабіць Пракапеня са сваімі людзьмі. Яны рыхтуюць запіску для Міністэрства адукацыі, што трэба ўмяняць в сістэме адукацыі, каб прыходзілі у бізнес, каб наймаліся на работу больш адукаваныя, сучасныя людзі, кампетэнтныя. Таму, каб сістэма адукацыі пачала мяняцца, патрэбна, каб мяняліся адносіны і не толькі школы і бацькоў, але і бізнеса, а да таго, што робіць міністэрства, і выказвалі прапановы, нейкія аналітычныя запіскі ішлі, што не ўсё дасканала. Што тыя змены, якія робяцца, не заўсёды, часта і не заўсёды адпавядаюць пад запатрабаваннем рынку працы. Так што, калегі, давайте мы сёння паспрабуем
як мага больш задаваць аднаму пытанні, каб гэты вопыт перанесці і на сваю практыку з працы з дзецьмі, з калегамі і гэтак далей. Дзякуй. Дзякуй. І у нас ёсць яшчэ... Ведаеце, мы тут гаварылі з прадстаўнікамі бізнеса, бацькоў, але пакуль што я не задала тое ж пытанне да настаўнікаў, да вас. Вось тут у нас ёсць прадстаўнікі розных сфераў. Вось на ваш погляд, якія тэмы, якія ідэі вам было б важна абмяркоўваць з гэтымі людзьмі ці з іншымі прадстаўнікамі у плане адукацыі, што апрача грошай вас цікавіць? Пра што вы бы хацелі супрацоўнічаць з гэтымі людзьмі ці з іншымі людзьмі? Ага. Дзякуй. Ой-ой-ой. Добрый день, меня зовут Олеся з Маладзечна. Мне падаецца, што было бы добра пагаварыць пра аб'яднанне выкладчыкаў, ну і нават не ў дакладным горадзе, а такого вось рэгіянальная супраца і што можна зрабіць. Дзякуй. Тэма супрацоўніцтва даволі яскравая. Мне кажется, что тема сообщества, она вот как господин Забродский упоминал, это такая проблемная тема, которая идет из нашего наследия. Мы не умеем сотрудничать, мы не умеем образовывать сообщество, мы не умеем дружить, мы не умеем выстраивать дружеские или партнерские даже отношения, но мне кажется, что сейчас при всем при этом ситуация становится лучше. И вот такие неформальные сообщества учительские, они появляются, и мне кажется, опять же, и здесь... Есть несколько представителей таких сообществ, как и Тамара, да, то, что она делает, как и сообщество вокруг активной оценки, например, и летник, который вы делаете для учителей, и наше сообщество учителей «Учитель для Беларуси». Поэтому мне кажется, что в этом смысле ситуация улучшается. И уже появляются хотя бы варианты таких неформальных, не закостенелых, не сверху вниз, а именно снизу вверх сообществ учительских, к которым можно присоединяться. Но в то же время вы всегда можете и под свою тему собирать сообщество. Это становится все более легко с социальными сетями, со всеми возможностями, которые дает нам интернет. И в этом смысле тоже можно работать и сотрудничать с бизнесом, потому что, мне кажется, у бизнеса, и вот у Ксении в частности, есть уже этот опыт построения сообществ профессиональных, а еще в этом смысле можно сотрудничать с бизнесом с точки зрения предоставления площадок. Офисы компаний пустуют по вечерам, как правило, и, как правило, охотно, ну, мне вот никогда никто не отказывал на мой вопрос, а можно мы проведем у вас митап вечером, а можно мы используем ваш офис как площадку для хакатона. Как правило, откликаются, ну не первый, не второй, но третий обязательно откликнется. Поэтому все в ваших руках. Присоединяйтесь к сообществам и делайте свои сообщества. И да, действительно, в этом большая сила. Мне так, у нас еще есть выказывание тут. Першае, што я хацела б сказаць, што пакуль мы кажам пра тое, што нешта павінна рабіць бацькі, а настаўнікі не павінны рабіць, у нас нічога не атрымаецца. Мы павінны рабіць гэта разам. І мне хочацца сказаць пра тое, што кожны з нас павінен зараз не чакаць, калі нехта там зробіць нейкую суполку настаўнікаў ці чаго, каб кожны з нас адчуў сваю адказнасць пра тое, што адбываецца. І, дарагія сябры, мне здаецца, што калі мы аглядзімся ў сваёй школе і пачнем працаваць з тымі ж бацькамі і нешта такое рабіць, як зараз тут эдкэмп, што нам перашкаджае, у якой бы школе мы не працавалі, зрабіць нешта такое, як зараз адбываецца тут. І тады вы убачыце, як дзеці пацягнуцца да вас, бацькі, і вось тое самае супрацоўніцтва, яно будзе працаваць і на вас, і на якасць адукацыі, і на той самы давер, і ўсё сапраўды тады атрымаецца. Давайте пачнем з сябе, са сваей актыўнай пазіцыі і пачнем самі мяняць тое, што
нам падаецца важным. Я вось зараз раблю прэс-цэнтр, і ў нас такі дэвіз. Мы павінны самі стаць тымі зменамі, якія жадаем убачыць у жыцці. Дзякую. Дякую. Дякую. У нас уже апошнія выказванні, бо у нас не так шмат часу. Дякую. Я хутенька. У кантэксце таго, што зараз гаварылі нашы калегі, я хацела б зрабіць фокус на тым, што сучасная школа – это школа, якая развіваецца як адкрытая адукацыйная прастора. Трэба адкрыць дзверы для ўзаемадзеяння. Няма той сферы нашага жыцця, якая не могла б быць карыснай у школе. То бок агульныя некія праекты сацыяльныя і іншыя, як у школе, так і па-за школай. Лагічна адкрыць дзверы і ўзаемадзейнічаць. Тады эфектыўнасць будзе ўзрастаць у разы. Дякую. Тады я возьму на сябе такую смеласць абагульніць тое, што мы зараз гаварылі. У меня часам ёсць нейкі такі перфекцыянізм, што калі мы ўжо сабраліся, то з гэтага патрэбны вось адразу вырасці нейкія канкрэтныя праекты. Так, магчыма, вось гэтая сесія, якая зараз праходзіць, гэта не пра канкрэтны праект, які ўзнікне вось тут і зараз. Гэта пра тыя думкі і пра тыя ідэі, якія могуць узнікнуць у кожнага з нас. І тое, што мы абмяркоўвалі, магчыма, гэта нейкае падсумаванне тых тэмаў, што вітаюць тут у паветры. І здаецца, што гэтыя тэмы, першая, якая прагучала амаль ад кожнага, гэта супрацоўніцтва. Другая тэма – гэта магчымасць задаваць пытанні, нейкія важныя, небанальныя пытанні, і крытычна мысліць у адказ на гэтыя пытанні. Трэцяя тэма была пра асэнсаванасць, пра зместы і пра мэты. То бок мы часта самі не ведаем, што мы хацім, што для нас асэнсавана. І, магчыма, недзе на перакрыжаванні вось гэтых тэмаў і ўзнікнуць новыя праекты. І я спадзяюся, што тыя магчымасці, якія будуць стварацца на працягу ўсяго эдкэмпа, змогуць гэтыя ідэі неяк ператварыць у канкрэтныя дзеянні, якія будуць пасля эдкэмпа ў вашых школах. І я хачу падзякаваць усім нашым спікерам і вельмі падзякаваць. Дзякую усім за ўдзел. І зараз у нас будзе частка з Данутай Стэрнай.